талён, лётарэя, даведка, квіток, пасведчанне, урэшце вайсковай каманды, зважай, крокам руш. Усё гэта спадчына беларусізацыі 1920-х гадоў. Упершыню ў гісторыі беларусы пабачылі сваю мову на вулічных шыльдах, у масавых газетах, у жыроўках, на электрычнасць і гэтак далей. Чаму наогул бальшавікі паспрабавалі ў беларусізацыю? Ці была яна паспяховай? Урэшце, ці яна адбылася? Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння пагаворым пра гэта. Давайте зробім невялічкую паузу, каб я агучыў карысную для вас інфармацыю. Калі ваше і без таго не самае спакойнае жыццё ў міграцыі ускладняецца неабходнасцю атрымаць драйвер-лайсенс еўрапейскага ўзору, дык звяртайцеся ў Денис Драйв. Гэта беларусы, якія прыўкрасна разумеюць вашыя праблемы і здольны зрабіць навучанне максімальна спакойным і індывідуальным, што важна. Школы працуюць у Варшаве, Вроцлаве і Труй-Мясце. Плюс вы можете прайсці цэлы VIP-курс. Калі ў вас ужо меліся патрэбныя для кіравання аўтодокі, у Беларусі, напрыклад, і цяпер патрабуюцца новыя для спакойнага еўрапейскага жыцця, можна асвяжыць свае веды. Набывайце пакеты па 5-10 заняткаў. Калі ручкі памятаюць, хуценька будзеце ў форме. Заняткі доўжацца мінімум 2 гадзіны. Вы можете карыстацца зразумелымі вам мовамі: беларускай, украінскай, рускай, польскай, англійскай. Вам знойдуць адпаведнага інструктара. Яшчэ для курсантаў робіцца спецыяльны падкаст. Карысна, калі хочаце быць у курсе змен польскіх ПДР і іншых істотных пытанняў. Усе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Добрай вам вучобы. Беларусізацыя. Вось такую назву атрымала палітыка пераводу на нацыянальную мову усяго і ўся УБСР у перыяд з 1924 па 1929 гады. Кароткая пяцігодка, якая пакінула на сабе цікавую спадчыну. Хоць бальшавікі пачыналі зусім з іншым плейлістом. Вось цытата ранняга, што вельмі важна, ранняга Вільгельма Кнорына, старшыні часовага ўраду Савецкай Рэспублікі. Там яшчэ будзе позняе, но это спойлер. Мы лічым, што беларусы не з'яўляюцца нацыяй. І што тыя этнічныя асаблівасці, якія іх аддзяляюць ад астатніх рускіх, павінны быць забытыя. Наша задача з'яўляецца не стварэнне новых нацый, а знішчэнне старых нацыянальных рагатак. Але ўжо ў лютым 1921 быў пацверджаны дэкрэт урада Беларуска-Літоўскай ССР аб раўнапраўі моваў беларускай, рускай, ідыш і польскай. Гэта быў толькі пачатак. Прыкол у тым, што нацыянальнымі справамі ў кампартыі тады займаўся чалавек з прозвішчам Сталін. Яшчэ не кіраўнік дзяржавы, але здольны і перспектыўны кар'ерыст. І ён, максімальна прагматычны чувак, прыдумаў не толькі для беларусаў, але для і ўсіх астатніх нацыянальных рэспублікаў тэму нацыяналізацыі і карэнізацыі. Каб было больш нацыянальнага контенту, плюс каб начальнікамі ў розных сферах сталі карэнныя прадстаўнікі тых народаў, на тэрыторыі якіх яны кіруюць. Гісторык Алена Маркава пісала наступнае. Ідэю сфармуляваў Сталін на 10-м з'ездзе РКПБ у сакавіку 1921 года. Гэта быў добра прадуманы крок. Вось вы, новаспечаны ўладар былой імперыі, якая нагадвае патчворк, гатовы распаўсціся па швах. Што вы робіце, калі ў апазіцыі да вас адсталае сялянства, нацыянальная інтэлігенцыя? Як рэкрутаваць сваіх людзей з шэрагаў гэтага сялянства, каб яны усталёўвалі і ўмацоўвалі савецкую ўладу? Стварыць школы на нацыянальнай мове, пашыраць на нацыянальнай, зноў ж такі, мове ідэі пралетарыяту. То бок, весь сэнс быў у тым, каб запакаваць ідэі бальшавікоў у нацыянальную абгортку. Плюс дадаць месцы ва ўладзе прадстаўнікаў карэнных народаў. Гэта быў такі траянскі конь, каб перацягнуць на свой бок сімпатыі людзей з так званых акраін імперіі, якія ж вось толькі што стваралі свае БНР, УНР, рэспублікі на Каўказе, гэтак далей. Карацей, хітры такі заход. Спецыфіка Беларусі была наступная. У нас жыве 86% беларусаў, 8,2% габрэяў, 7,7% рускіх і так далей. Але беларусы галоўным чынам знаходзяцца ў вёсцы. 40-60% гараджанаў габрэі, а рэшта рускамоўная публіка. То бок, ёсць відавочны разрыў. Беларуская вёска і руска-ідышамоўны горад. Пры гэтым пісаць умее 70% тых яўрэяў, а вось беларусаў толькі 36%. Да габрэяў мы яшчэ вернемся. А пакуль у дэкларацыі аб абвяшчэнні ССРБ 1920 году пісалася, што гэта край беларускіх, рускіх,
польскіх і яўрэйскіх рабочых і сялян. З далейшым упорам усё ж такі на слова беларускіх. Афіцыйны старт беларусізацыі ліпень 1924 года. ЦВК БССР прымае пастанову о практычных мерапрыемствах па правядзенні нацыянальнай палітыкі. Гэта быў шырокі спектр мераў, выданне кніг, перавод справаводства на беларускую, розныя курсы і гурткі па вывучэнню беларускай мовы. А савецкая Беларусь нават высунула лозунг «Пазнай самога сябе, пазнай свой край». Нават Кнорын памяняў сваю пазіцыю і дайшоў да таго, што пытанне аб мове не нацыяналістычнае, а цалкам адпавядае духу камунізму. Ну а дзяцей трэба вучыць па-беларуску, бо гэта будзе мець вялікае палітычнае і міжнароднае значэнне. Красаўчык. Пачалася тэма, каб усе вучылі беларускую мову. Гэта 1924 год, нагадваю вам. У далейшым, на працягу наступнага году паступова ўводзіць мовы, у першую чаргу беларускую, ва ўстановах наркамасветы, наркамзему, наркамваену, міліцыі, у судовых інстытуцыях, на пошце і тэлеграфе, найраней у паветах і валасцёх. Для поўнага прыстасавання судавядзення да мясцовых патрэбаў усе кодексы ў двухгадовы тэрмін павінны быць перакладзены на мясцовыя мовы, пасля чаго ўвесь судовы працэс цалкам праводзіцца на мясцовых мовах. У той жа тэрмін адбываецца перападгатоўка судовых працаўнікоў. Ва ўсіх школах беларуская уведзена як абавязковая, упершыню ў гісторыі. Між тым. Туды ж рабфакі, інстытуты, тэхнікумы і семігодкі. Усевалад Ігнатоўскі, які ў 1921-26 працаваў наркамам, то бок міністрам асветы БСР, рубіўся за тое, каб партыя ўзяла ў свае рукі кіраўніцтва беларускай працай, падгатаваўшы патрэбны лік працаўнікоў на беларускай мове. Апроч таго, трэба пашырыць выдавецтва марксісцкай літаратуры на беларускай мове. Ну, а мы разумеем, што для бальшавікоў у тых рэалій пераклад Маркса, Энгельса на беларускую, гэта як у часы Скарыны пераклад Біблію на старабеларускую мову. Апарат ЦВК, саўнаркама, наркамасветы, наркамземляробства меў беларусізавацца за 1 год. Наркаматы ўнутраных спраў, юстыцыі, пошты, тэлеграфы за 2 гады. Рэшты установам за 3 гады. Этот палец не цягнецца у меня. Вот так вот. Не было ніводнага наркамату ці ўпраўлення, якое б засталося ў баку і дзе б не мелася плану па беларусізацыі. Папулярны на той час дэвіз партыі «Уся КПББ павінна гаварыць на беларускай мове». Вось такія былі часы. Такіх бадзёрых планаў не было нават блізка падчас беларусізацыі пачатку 90-х. А калі хочаце, дарэчы, пра яе серыю, напішыце, калі ласка, ў каментарах, мы паспрабуем зрабіць. Вы скажаце: «Стоп! Дык у БСР жа 4 дзяржаўных мовы: беларуская, руская, ідыш, польская. То бок, чаму тады упор толькі на адну, на беларускую? У адказе чыстая арыфметыка. Савецкая ўлада, улада рабочых і сялян. Сялян у Беларусі абсалютная большасць, і яны беларусы. Вось і ўсё. Таму ім прыярытэт. Адзін з чарговых пленумаў партыі сцвярджаў адназначна: пры раўнапраўі 4 моваў пашырэння беларускай першая справа. Алгарытм наступны. Беларуская мова ўнутры БСР для зносін паміж установамі, камітэтамі і гэтак далей. Унутраная гісторыя. А расійская мова міждзяржаўных зносінаў для камунікацыі між рэспублікамі СССР. Але самую мову трэба яшчэ унармаваць, каб быў пэўны стандарт. Таму лістапад 1926 года акадэмічная канферэнцыя па рэформе беларускага правапісу, куды падцягнулі ажно 70 навукоўцаў. Над слоўнікамі працуюць такія тузы, як Сцяпан Некрашевіч і Мікола Байкоў, бо трэба выдаць беларуска-расійскі і, адпаведна, расійска-беларускі слоўнікі. Гэта база, гэта фундамент, гэта як мае быць. У дадатак розныя там слоўнікі прафесійнай лексікі, матэматычнай, фізічнай, вайсковай. Датычна справаводства вельмі прыкольна заўважыў акадэмік Пічэта. Маўляў, мова гэта не толькі для пісьменнікаў і паэтаў, але і для чыноўнікаў. Каралеўскія пісары, англійскія, такія ж стваральнікі мовы, як і пісьменнікі, навукоўцы і прадстаўнікі іншых ліберальных прафесіяў. То бок, стаўка на беларусізацыю бюракратыі, дзяржаўніцкі падыход, бо бюракратыя – гэта шкілет той самай дзяржавы. Вельмі прыкольна, што ва ўсю гэтую працу ўключыліся не толькі этнічныя беларусы. Напрыклад, Мікалай Байкоў, аўтар слоўнікаў, уражэнец Цвярской губерніі, прафесар філалогіі Пётр Бузук, малдаванін этнічны, акадэмік АН БСР Іван Замотін, рускі,
прафесор БДУ Александр Вознясенскі родам з Сімбірскай губерніі. Яшчэ адзін прафесор БДУ Мікалай Прыляжаеў з Наўгародчыны. І так далей. То бок, ніякага дысанансу у людзей не мелася. Нават Ян Гамарнік, вайсковы дзеяч і украінец па паходжанні, да беларускай мовы ставіўся з павагай. Зразумела, уся гэтая публіка будзе распрэсаваная і расстраляная ў далейшым. Але пакуль не пра гэта. Пакуль пра тое, што все ідзе баздзёра. Пры дзяржвыдавецтве БСР, уявіце, ствараецца цэлы вайсковы сектар. 1927 год. Выходзіць практычны беларуска-расійскі вайсковы слоўнік. Яго прадрыхтавала вайсковая камісія Інбелкульту. Ну і там вось усё гэта. Шыхт зважае крокам руш. Наогул, вайсковая рэформа супадае з беларусізацыяй па часе. Таму у нас ствараюцца першыя нацыянальныя мілітары фармацыі. Другая беларуская тэрытарыяльная дывізія, 16-й беларускі стралковы корпус. Гэта ўсё ствараецца, дарэчы, каб і камандзіры, і мова зносін была сваімі, каб все было беларускім. Далёка не ўсё было па выніку рэалізавана, але сам тэмп, канешне, уражвае. Дарэчы, у Гомелі быў створаны тады ж яўрэйскі тэрытарыяльны полк чырвонай арміі. Працягваючы тэму яўрэяў, цікава зірнуць на колькасць членаў местачковых саветаў дэпутатаў, напрыклад, у 1927 годзе. Беларусаў 53%, габрэяў 40,5%. То бок, у нейкім сэнсе БСР таго часу гэта беларуская яўрэйская дзяржава. Гэтыя два народа, якія доўгі час лічыліся бяспраўнымі і недзяржаўнымі, атрымалі правы і магчымасць самасцвярджацца. Ну і, канешне, гэта пра кнігі, бо кнігі – асноўная крыніца перадачы інфармацыі. 1925 год. На беларускай мове выйшла 175 найменняў. 1927 – 389. 1929 – 559. І што важна, гэта ж не толькі вершыкі ці нешта там па гісторыі. Гэта пра жывёлагадоўлю, сельскую гаспадарку, медыцыну, усё, што хочаш. І гэта дзяржаўныя выданні. То бок там тыражы не па 300 асобнікаў ці 500, пры ўсёй павазе да нашых сённяшніх выдаўцоў, а дзесяткі тысяч. Калі ведаеце, колькі па-беларуску выйшла кніг у 2024 ці 2025, напішыце, ласка, у каментах. Цікава параўнаць. Літаратура таго часу, маладняк, узвышша, іншыя аб'яднанні і саюза, асобная тэма на асобны выпуск, там сапраўды цікава. Бо час эксперыментаў, футурызму і адноснай свабоды. Але давайте скажам толькі пра культуру афармлення кніг, бо гэта час, калі паўстае стыль беларускай кніжнай графікі, ілюстраванняў і шрыфтоў. Мы на экране вам всю гэту прыгажосць і хараство показываем. І на той самы час прыпадае пачатак скарыніяны, бо 400-годдзе скарынаўскага друку. Рыхтаваць юбілей, дарэчы, пачалі ў 1925 годзе, за 2 гады да таго. Першы друкар становіцца сапраўдным супергероем. Пра яго не толькі пішуць артыкулы і кнігі, але актыўна юзаюць скарынаўскі шрыфт, нават у афармленні лагатыпа беларускага чырвонага крыжа. Тады ж супергероем стае і Кастусь Каліноўскі, што, гучыць сёння дзіўна. Канешне, у пралетарскім, чырвоным прачытанні, але ўсё ж такі пра яго здымаюць адну з першых стужак Беларусь фільму. Давайте, каб было цікавей, глянем усяго некалькі артефактаў той эпохі. Вось, напрыклад, білет беларускай латарэі пад лозунгам «Усе на барацьбу з беспрытульнасцю і непісьменнасцю». Ці талён, прынцыпова талён, аб прыёме на пошту пасылкі, побач штэмпель з назвай сталіцы – Менск. Ці даведка дзяржаўнага трэсту харчовай прамысловасці, шапка на 4 мовах БСР, але сама даведка запоўнена ад рукі, па-беларуску. Або вось яшчэ цікава, пасведчанне нейкага там всесоюзнага общества работников учета. Яна па-расійску, бо выдадзена ў Маскве, але чалавек яе запомніў па-беларуску ў 1929 годзе і сваё прозвішча Калашнікаў прапісаў праз унескладовую. Урэшце, вось вам звычайная фотка. Менск на пачатку 1930-х гадоў. Від з вуліцы Макса на вуліцу Ленінскую. Усе шыльды па-беларуску. Нават таблічка «Трымайся правага боку тратуару». То бок гэта сапраўды унікальны час у нашай гісторыі. Час, калі беларуская мова масава ўвайшла ў шырокі ўжытак. Канешне, пад гэтую усю балалайку, як мы казалі ў серыі пра эміграцыю, вярталіся уцекачы з-за мяжы. Тыпу, тут супергуд, беларуская Беларусь, давайте развівацца. Старшыня міністру апошняга складу Рады БНР Александр Цвікевіч вяртаецца і стае сакратаром Інбелкульта. Іван Краскоўскі, палітык і дыпламат БНР і УНР, стае дацэнтам БДУ.
Палута Бадунова, эсэрка і падпольшчыца, вяртаецца ў 1925 з Прагі і настаўнічае ў школе. Займаецца курсамі беларусазнаўства ў Гомелі. Канешне, Вацлаў Ластоўскі прыязджае і занураецца ў навуку, ладзіць этнаграфічныя экспедыцыі. Усе яны загінуць, але пакуль у такое цяжка паверыць, бо той самы Кнорын выдае абсалютна пазнякоўскія цытаты і пярдоліць маскалёў. Прыціхлі ўжо самыя зацятыя вялікадзяржаўныя шавіністы. Прыціхлі тыя культурныя ў дужках мяшчане, якія па сваёй тупасці ўсё яшчэ не разумеюць, як могуць быць створаны на нядаўна яшчэ слаба развітай і малакультурнай беларускай мове буйныя культурныя каштоўнасці. Дайце гэта пачытаць Бондаравай. Зрэшты, былі і галасы супраць беларусізацыі. Зараз раскажам, як яно ўсё выглядала, але пакуль адаб'емся. Караценечка, сярод іншага мы тут прадукуем беларускі гонар і нагадуем, што беларусы ніякія не расіяне, няхай і са знакам якасці. Калі вам гэта карціць, калі вам гэта важна, ёсць магчымасць падтрымаць праект грашыма, бо жыццё ў беларускім ютубе, на жаль, не маліна. Мы ганарымся нашай камандай фундатараў і нагадваем, што ўсе адмысловыя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Дзякуй яшчэ раз, давайце працягнем прагляд. Галасы крытыкі беларусізацыі найчасцей былі нейкім бурчаннем на месцах ці праяўляліся ў рэжыме італьянскай забастоўкі. Тыбы мы сабе ціхенька перасядзім, але часам яно выплывала на публіку. Напрыклад, прафесор біялогіі і заалогіі БДУ Шчапоццеў скардзіўся, што яго турбуе предстоящая беларусізацыя моей кафедры, незнакомство с беларускім языком і невозможно читать лекции на иностранном беларуском, то есть языке. Хотя бы я его и понимал. Ці вось выкладчык рабфака беларускай сельскагаспадарчай акадэміі Мінцюкоў. Беларуская мова штучная, гэта ёсць выдумка беларускіх шавіністаў. Ды сама Беларусь ёсць белая Русь. Ёсць Расія і ніякай паасобнай мовы яна не мае. Былі праблемы чыста рэгіянальныя. Напрыклад, у Менску ў 1932 годзе беларускай валодаў нібыта 71% чыноўнікаў, а вось у Віцебску толькі 27%. Наогул Віцебшчына і Полачына беларусізацыю ўспрынялі найбольш варожа. Як не дзіўна, бо калыска нашай дзяржаўнасці. Так, падобна было і ў Гомелі. Нейкі прафесор Баканаў падчас моўнай праверкі, а былі і такія задоўга да Ігора Случака, проста заявіў: выключайце з партыі, абвяшчайце вымову, а беларускай мовы я вучыць не буду. Як не дзіўна, у той час сапраўды чалавека маглі звольніць за няведанне мовы. О, як. Партбос БСР Крыніцкі ў 1927 годзе казаў: мы павінны праводзіць беларусізацыю ў парадку цвёрдай дырэктывы і звальняць тых супрацоўнікаў, якія не хочуць або не здольныя яе выконваць. Вельмі часта ўсё, канешне, залежала ад установы ці працоўнага калектыву. Паэт Алесь Дудар азначаў такую тэму. Нейкая газета мае беларускую назву і нават дае загалоўкі па-беларуску, але ўвесь тэкст ніжэй па-руску. Загаловачная беларусізацыя, так гэта ён і называў. Ну, бадай, як зараз, калі ёсць, напрыклад, Мінская праўда, але ўнутры ўсё па-расійску і агулам па-вычварэнску. Гісторык Алена Маркова прыводзіць такі прыклад. Вось ёсць курсы беларусізацыі, бесплатныя, супер, клас. На іх з райвыканкаму запісалася, напрыклад, 37 чалавек. Хадзіла на іх, скажам, 17. На экзамен прыйшло 6, і і той экзамен завалілі. Ну, а па справаздачах нібыта ўсе гэтыя курсы паспяхова працавалі, ўсё добра, хорошо, малайцы. Тая ж Маркова асобна піша пра сялянаў і беларусізацыю. У шырокіх масах беларуская мова надалей успрымалася як непрэстыжная. Сяляне не хацелі вяртацца да лапцей. Ім здавалася, ну вось, прыйшлі саветы, толькі пачалі жыць, а тут зноў беларуская мова. Што ж вы дзяцей нашых вучыце той самай беларускай мове? Мы ж хочам, каб яны людзьмі зваліся, навучаліся добра па-расейску. Чыноўнікі не любілі беларускую мову, бо не хацелі ламаць язык. Прафесійна перавучвацца пераходзіць моўную перакваліфікацыю. Ім гэта ўсё ўвогуле здавалася нечым іррацыянальным. На што гэта трэба? Што гэта ў партыі за капрызы такія? Лявон Савёнак, журналіст СБ той пары, пісаў цэлыя фельетоны, як адгукаецца беларусізацыя на месцах. Там часта такі смех скрозь слёзы. Адна з гісторыяў, напрыклад, называецца «Таварыш мытніца». Тыпу ў Слуцку на пошту прыйшоў ліст з адрасам «Слуцак, мытніца». Мытніца ў тым сэнсе, што таможня. Але ніхто не даганяе, што за мытніца, і думаюць, што гэта прозвішча. І па ўсім Слуцку шукаюць таварыша мытніцу, пакуль лістанож не задзяўбаўся. Разам з тым, канец беларусізацыі паклалі зусім не галасы знізу і не таварыш мытніца, а лінія партыі, якая зноў качнулася не туды. Адкат, як не дзіўна, пачаўся яшчэ на піку той беларусізацыі, бо ў 1927 годзе загучалі першыя галасы пра нацдэмаў, нацыяналістаў, якія перагібаюць палку.
1928 год. Часопіс «Узвышша» друкуе артыкул «Патрабуем жорсткай кары агентам міжнароднай буржуазіі ў Савецкай Беларусі, беларускім контррэвалюцыйным нацыянал-дэмакратам». Пад артыкулам падпісаліся досыць вядомыя публічныя людзі. Тодар Кляшторны, Пятро Глебка, Кандрат Крапівас, Мітрок Бядуля, Кузьма Чорны, Андрэй Мры. Карацей, палова падпісантаў самі пасля трапяць у спісы на рэпрэсіі. 1930 выходзіць кніга «Навука на службе нацдэмаўскай контррэвалюцыі». Аўтар Сямён Вольфсан. Ён пасля стане галоўным спецом па нацдэмах і як з імі змагацца. І вось гэта, напэўна, Рубікон. Тут усё і пачалося. У тым жа 30-м чэкісты фабрыкуюць справу Саюза вызвалення Беларусі. Па ёй праходзіць пад 100 чалавек, уключна з Купалам і Коласам. Далей, крытыка ў друку, арышты, допыты, Купала робіць сабе харакірі, Ігнатоўскі страляецца, ці яго страляюць. Зразумела, што беларусізацыі каперус. Да шпіёнаў і контррэвалюцыянераў завочна адносяць ужо і Багушевіча, і Каліноўскага, і нават Францыска Скарыну. 1933 год. Рэформа правапісу, бо, як чытаем у пастанове СНК БСР, існуючы беларускі правапіс засмечаны паказнымі нацыянал-дэмакратычнымі плынямі. Ну, а тыпу новы правапіс бліжэй да расійскага, таму добра ўплывае на пралетарскія масы. Тут нават пісьменнік Міхай Сланькоў не вытрымаў. Што ж тады застаецца ад беларускай мовы, калі амаль што ўсе яе словы прызнаюцца нацдэмаўскімі? Карацей, тэма такая, што далей рэпрэсіі плюс русіфікацыі ідуць па нарастаючай. Адным пакетам. Урэшце, 1939 год. Менск стае нават па-беларуску Мінскам. Гэта ўжо фініш. Таму у тым самым 39-м, калі да СССР далучалі заходнюю Беларусь, беларушчыны там асабліва больш не стала, бо ўжо і ва ўсходняй Беларусі яна скончылася. І ў Беласток, Гродна, Ліду паехалі не беларускамоўныя газеты, падручнікі, брашуры, а пераважна расійскамоўныя. Таму яшчэ раз нагадаем, у верасні 39-го больш стала не Беларусі, а Гулагу. Слухайце, дык можа, правду, яно ўсё не мела ніякага сэнсу. Бо абсалютная большасць архітэктараў беларусізацыі пайшла ў топку рэпрэсіяў, а беларуская мова і культура засталіся чыста намінальна па выніку. Краіна зноў стала расійскімі губернямі, а Менск нават ператварыўся ў Мінск. Нафіга гэта ўсё было? Справа ў тым, што у 1920-е гады у СССР агулам гэта вельмі цікавы час эксперыментаў ад гендерных да нацыянальных. Тады на кароткі час падалося, што СССР гэта пра футурызм, і тут сапраўды можна быць у творчасць, у нейкія надзвычайныя і незвычайныя візіі будучыні. Рэальнасць такі пластылін, і ты з яго можаш ляпіць усё, што хочаш. То бок ёсць шанец будаваць нешта сапраўды цікавае і нават дэмакратычнае. Але сталася, як сталася. Ківач хіснуўся ў вядома які бок. У бок расстрэльных ямаў і Гулагу. Ці магло быць неяк па-іншаму, напішыце, ласка, у каментарах, што на гэты конт думаеце. Ну а тая беларусізацыя, якой бы яна не была няпоўнай, недастатковай, сістэмнай і, галоўнае, няскончанай, усё ж нешта нам дала. Бо быў напрацаваны немалы такі культурны і навуковы капітал. Усе гэтыя кнігі, слоўнікі, пераклады, нават расійскіх аўтараў. Сама практыка беларускай мовы ў справаводстве, у судах, у банках, чаго не было ніколі у эміграцыі ў Празе ці ў Вільні, ніхто б не зрабіў такі аб'ём. Гэта было сапраўды unreal. Каранізацыя паспрыяла ўтварэнню беларускіх элітаў. Сама тэма таго, што беларускамоўны чалавек можа быць кіраўніком, не кажучы ўжо пра тэму гісторыі, літаратуры, краязнаўства і гэтак далей. Ну і, магчыма, галоўнае, беларусізацыя скончылася не таму, што яе адверг народ, тыпу не хачу і ўсё. Не таму, што беларуская мова непрыдатная для дзяржаўных інстытутаў. Яе скончылі ўлады з Масквы. Бо там у Маскве у чарговы раз перамагла лінія на таталітарызм і расійскі шавінізм. Зрэшты, калі маеце іншую візію, welcome у каментары. Там і сустрэнемся. І напішыце, ці было б вам цікава паглядзець нешта пра беларусізацыю 90-х. Мы канал «Заглянне сонца». Калі падабаецца наша праца, вы можете ацаніць яе не толькі лайкамі і каментарамі, за што мы, безумоўна, удзячны, але і грошкамі. Мы, нагадую, ганарымся сваёй камандай фудатараў. Усе адмысловыя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. Дзякую вам за ягоны прагляд. Дзякую вам за донат. І давайте беларусець разом.